Добрый вечер. Сёння за Longest Journey мы працягваем гісторыю Эйприл Райан. Мы только что вернулись у Старк. Зараз мы давайте адразу скокнем у гульню. Где наше захаванне? No. Вось тут мы былі. Not today. Дык вось. Мы скокнули назад у Старк. У самы момант, калі на іншы сусвет, Аркадію, адбылося нападзенне хаоса, і мы у апошні момант літаральна скокнули праз партал, які невядома хто адчыніў. Магчыма, у Эйприл Райан ужо атрымліваецца лепей адчыняць яе парталы, і сама яна з'яўляецца шыхтарам і можа скакаць паміж сусветамі. Можа, у яе атрымліваецца гэта зараз лепей, і гэта яна сама зрабіла, проста з-за стрэсу і спробы збегчы. І дакладна гэта з-за гэтага адбываецца, не ведаю. Мы адзінае, што зрабілі, гэта ў гэтай царкве паразмаўлялі з айцом Раулем. І наш сябар Картес невядома дзе зараз знаходзіцца ў Старке. Трэба ісці і абшукваць It's a усё wall літаральна. painting featuring, amongst other things, a cherub and a long red robe. Добра. Дзе там выхад? Сюды. Царква ніяк не змянілася. Вітаю, Рэгана. А ці сябар ён нам? Хто дакладна? Картес? There's something about stained glass windows that immediately puts me... Вітаю, Рыёна. Зараз будзем шукаць Картеза. Я думаю, што Картез з'яўляецца цмокам. Маё меркаванне. Не 100%, можа і не. Можа, гульня жадае, каб мы. Чаму нікога няма? Гэт вельмі падазрона. Добра, таксі хоць лётае. Cabs never stop on Hope Street. Гэта вельмі падазрона. Давайте ў будынак зайдзем. І тут таксама нікога няма. Што на гэтай вуліцы дагэтуль было? Проста не прайсці колькі людзей. Зараз нікога няма. Давайте... ну я ўжо захаванне маю. Давайте у метро пойдзем. Можа у метро хоць штосьці ёсць. Ну людзі ў метро хоць ёсць. Так, у нас варыянты зараз. Гэта у Венецыю да хаты ехаць. Вось гэтая вуліца Хоуп-стріт і ў докі. Невялікі выбар. А які план у Эйприл Райан быў? Давайте ў докі зазірнем проста на момант. Не да хаты, а да мярзотнага чэла. І я праверу яшчэ, там ёсць машына нейкая на вуліцы. 100% я павінен буду вяртацца раней ці пазней. Цікава, ці нашы дзеянні неяк у Аркады паўплывалі на Старк, бо мы зніклі у гэтым сусвеце роўна той момант, калі мы збіраліся, там у нас былі вялікія планы. Вось, на жаль, усім прыйшлося разбірацца без нас, мы захраслі ў Аркады. Так, што у нас прадметаў? Ці магу я машыну нечым адчыніць? Крышталік. The Blue Dragon's eye jewel. Вось, крышталік. Ад дыска у нас што? Камень цёмных людзей. Зорная мапа. Obviously, a map of constellations, and that cross must be where the gateway to the Guardian's realm is located. Гэта мапа, якая Where that падкажа is, нам... I have no idea. Зорная мапа, якая падкажа, дзе знаходзіцца ўваход у вежу баланса. Цудоўна. Камень цёмных людзей. Piece of the stone disc I got from the Dark People. А куды мне выкарыстаць? Вось, камень алаціенаў. Іх жа патрэбна, каб было 4. Дзівосна. Добра. Я забыўся. Я думаў, што рабіць з машынай, і зразумеў, што нічога ў мяне такога нават блізка падыходзячага няма. Давайте да нашага сябра, не сябра падыдзем. Такога сабе. Але мне падаецца, калі нешта адбылося ў гэтым сусвеце, ён павінен ведаць. Пакуль нас не было. Бо мы ж у яго запытвалі доступ да авангарда. Можа, зараз ён нам яго дасць. Ён сказаў на наступны дзень прайсці. Адчыняй дзверы. Дайце-ка... не, ўсё павінна быць у парадку. Добра. Зачынена. Even if I could somehow squeeze through that hole, there's just no... А можна паразмаўляць? Where there's ventilation,
Добра. Наш гэты сябар зачыніў дзверы, і зараз мы не можам зайсці. То бок, ну, застаецца толькі да хаты ехаць. Вось такі у нас сябры. Я думаю, што мы прапусцілі нешта вельмі важнае, нейкія падзеі ў Старке, і зараз мы прыйдзем, і там сяброў няма. Хтосьці кудысьці знік, яшчэ што-небудзь зламалась. Там, не ведаю, нешта ў мяне дрэннае прадчуванне. Давайте додому. Ну, хоть I бомжи на really should место. go home and change into something that doesn't make me look like a medieval restorationist. Ага. Жадаю перапрануцца, то мы вельмі па-сярэднявечнаму выглядаем. І тут людзей няма. Што здарылася? Людзі, вы дзе? Для тых, хто можа не ведае гісторыю трошки. Я не буду праходзіць праз увесь лор, таму што яго тут просто тонна. Але калі коротенька, мы зараз спрабуем выратаваць сусвет. 2 сусветы, калі дакладна. Няма людзей, няма праблемы. Ну... О, What's going што on у вас here? здарылася? April, run! Get out of here! Why? What's the... Run, April, now! I wouldn't listen to her if I were you. Move over there. Што здарылася? Хто такія? I said Вангарды, move. хутчэй за ўсё. Emma, who's this man? Tell me what's going on. Who are you? What do you want? He's just following orders, Miss Ryan. Просто выконвае He's just загады. a servant. My servant. Хто гэта? Ты хто такі? I was hoping you would join our little party. You're a very difficult person to find, Miss Ryan. A very difficult person to find. What are you doing to my friends? If you cooperate. Я думаю, што гэта Вангард, так. Nothing permanent, at any rate. But if you make this any harder than it has to be, I will have your friends shot. Угу. Ён пагражае нам, што заб'е ўсіх нашых сяброў, калі мы будзем супроцівіцца. What do you... Do I know you? I know you. I've seen your face somewhere. My name is Halloway. Gordon Halloway. I work for Jacob McAllen, who I am certain you have heard of. Дакладна, гэта Вангард. He runs the Church of Voltec, also known as the Vanguard. He has been insisting on meeting you, Miss Ryan. Of course, we were not sure who you were at first, but we knew we would find you in Venice. You did give us a run for our money, I must admit. Your shift a week ago today made it a lot easier, but then you decided to stay out of town for a while. Smart. Coming back, though, was rather stupid. Угу. Яны зараз хуценька. Гэта царква Вангард. Нашыя ворагі зараз і увогуле на працягу гульні яны займаюцца тым, што спрабуюць разбурыць баланс і аб'яднаць сілы магіі і навукі і пачаць іх выкарыстоўваць магчыма для гэтага. І галоўная ідэя, гэта дакладна, можа у іх ёсць яшчэ нейкая мэта, але самае галоўнае гэта пачаць кантраляваць баланс, на свой бок яго паставіць. І яны жадаюць аб'яднаць 2 сусветы, што можа прывесці да знішчэння абодвух сусветаў у выніку. Вось. Мы спрабуем з гэтаму супрацівіцца. Вангард гэта у міры Старка гэта актыўна робіць. Яны актыўна тут кіруюць. Яны пролезлі ва ўсе літаральна куды толькі магчыма. Царква Волтек. Ёсць такая штука, якая па тыпу як проста невялічкая рэлігійная штука, але ў іх ёсць свая асабістая армія, належаць нейкія калоніі, яшчэ адна з самых магутных арганізацый увогуле ў сусвеце. І вось зараз яны прыйшлі па нас. Яны ведаюць пра 2 сусветы, яны, ну, вядома, яны ж збіраюцца іх аб'ядноўваць, яны дакладна ведаюць, яны яшчэ нейкім чынам нашыя скокі адсачылі па тыпу скокі паміж сусветамі. Я не ведаю, што гэта магчыма. Што ад мяне жадаеце? What do you want from me? We want you, and what you carry with you. We have our connections in Arcadia. We Ага, know містер your Клакс journey ім north. дапамагаў. Ну, то Good бок, job on our friend Mr. Clax, by the way.
Той чараўнік, Very impressive. алхімік, ён на іх баку. Not to mention the fine work you did on that Gribbler creature. І was Гріблера not так very само яно. cooperative. She just refused to listen to reason. But she was a twisted old girl, and we А, не, Гріблер була не на їх баку, але просто... Яны, короче, ведуть про всі наші we lost track of падіння. you once you set out to sea. The Tyran are not very comfortable with water, and so there was no chance of sending anyone after you. І потім яны нас згубили, коли ми в океан відправилися. With your good fortune and, shall we say, good breeding, I am certain you brought some valuable items back with you. I would expect no less from a bright and industrious girl such as yourself. Ён вельми тихо говорить, він зникає на фоні Give остатніх. me what you have and let us be done with this nasty business. I will let your friends go, and then you and I go on a little trip. Добре. Будем зим... Что у нас? Выбор невеликий. У закладниках літарально усі наші знайомі. Ён жадає ад нас атрымаць камяні і крышталік яшчэ. Тры варыянты адказу. Добра, вызваль маіх сяброў і ты атрымаеш тое, што жадаеш. Другое, у мяне нічога няма. Трэцяе, я тебе нічога не дам. І мне падаецца без розніцы, што яму адказваць, мне падаецца, гэта правядзе да аднолькавых вынікаў. Давайте першае. Давай, выпусцім. Яны літаральна ведаюць, што і дзе мы. І хутчэй за ўсё хаваць ад іх камяні гэта бессэнсоўна All right. зараз. Release my friends and you will get what I have. You are a very intelligent woman, Miss Ryan. Still, we need to teach you and your friends. То бок усё роўна застрэліць кагосьці. Shoot that one. Ах ты ж, ёбала, а? What the hell is going on? Ой, толькі... Ой, блін. Няўжо гэта ўсё Зак у гэтым павінны? Вось гэтыя... Казліна гэтая. Get out of my way, Zach. Where are you going, April? Don't you know the game's up? What game, Zach? They're trying to kill me. They just shot Emma. Who did? The agents, the Vanguard. But they said they weren't really gonna hurt nobody. They were just gonna. They Так, said, гэта Зак what do you здаў mean? усіх. You spoke with them? No, I mean they were just gonna arrest you and. You bastard! You sold me out? You killed Emma? Do you know that? You killed my best friend! I didn't. Придурок. І мінус. Zach, are you... Shit! Не-не-не-не-не-не. З павольненькімі анімацыямі гэта даволі дзіўна выглядае. Давайте захаваюся яшчэ раз. Можа, у мяне абмежаваны час на прыняцце рашэнняў. Не паспелі. Ну, ён ужо атрымаў сваю. Break down the door. Так, у акно. Let's do it. Take it down. Што ў мяне ё? Зелень бачнасці. I'll save it for when I really У need it. сэнсе. Я выкарыстаю яго толькі тады, калі яно мне вельмі патрэбна будзе. Зараз патрэбна, блін, небачнасць. Мне небачнасць патрэбна. Эйприл, якога хрена? I'll save it for when I Я на really потым need it. пакінуў. Іх, якая? Усё сабе, усё захаваць. Так, я магу штосьці кудысьці там выпаць. Oh god, this is not gonna be fun, but I don't have a choice. Close your eyes, April! Скотчам. Я бы хутчэй зеллем скарыстаўся. Зелля-то яны чакаць не будуць.
на ўваходзе стаіць. Добра, давайте захаваемся. А вось зараз не бачна 100%. Па тыпу, калі не зараз, то калі яе ўвогуле выкарыстоўваць. Оп. Who's there? I know somebody's there. I can hear you. Камон. Nah, probably just a sewer rat. Так, так подалося. Добра. Варіанти. I got my body back. That was a close call, though. If I'd been caught, don't want to think about what would have happened. Добра, мы збеглі. Але пытанне, што нам рабіць зараз тады? У хату нельга. Мы ўсё яшчэ будзем дзіўна апранутыя. Давайте забежым у кафе, хутчэй за ўсё дрэннае месца. Мы не павінны бегчы ў кафе, таму што там нас могуць таксама тут чакаць. Не абавязкова тут адна групоўка авангарда. Але логіка гульні можа нам быць, ну, яна можа гэтага і жадаць ад нас. Таму, ага, вось яна зачынена. Сур'ёзна. Ну вось, карацей, вось што бывае. Я зараз нават её не кірую. What's that? Опа. The mystery door. It's open. Дзіра, якая ніколі не адчынялася, зараз адчынілася. І нас шыфнула зноў, так? Дзівосненька. I'm guessing. I'm pretty sure, actually. I'm not in Venice anymore. Now I know how Alice and Dorothy felt. Нагадваю, калі ніхто не памятае, гэта самы пачатак гульні. Вось гэтая старая жанчына сядзела тут, ну уже ў гэтым жа гатэлі, і распавядала гісторыю двум людзям. Яны тут дзесьці на падлозе сядзелі. Вось, расказвала ім гісторыю пра баланс, якраз такі, то бок гісторыю хутчэй за ўсё Эйприл Райан. У нас есть што? Што там за кнігі у вас Moby ёсць? Dick, Oliver Twist, The World According to Garb, Zen and the Art of Motorcycle Maintenance, The Holy Bible. Кнігі гучаць як з гэтага самага, усе са Старка. Warm and cozy. I don't know who she is, but she does look vaguely familiar. Кагосьці нагадвае, каго? Welcome, April Ryan. I won't ask Шарая how you маці. know my name. But who are you? Зараз трыву Lady дасі нам. Ilvane is my name now. Ледзя Where am Лівана. I? What's this place? This is my home, the house of all worlds. Дом усіх міроў. Што? It looked like I passed through a shift, but it didn't feel... It felt different. Not like shifting. Угу. It's similar to shifting, except that you did not pass through dreams, and you're not in Arcadia, nor in Stark. This place is between and everywhere. But Ми don't зараз worry, паміж сусветамі you are знаходзімся. safe from your pursuers for the moment. Did you bring me here? You brought yourself here. But yes, I opened a doorway for you, Why? because that's how the story goes, April. You escape. You outrun your pursuers, and your journey continues. It's been written, and we cannot change that now. Угу. Яна ведае нашу гісторыю і літаральна яна ўжо як прадказанне, яна ведае нашу гісторыю і гэта тое, што павінна было здарыцца. Яна проста зрабіла, ну, выконвала тое, што напісана ў нашай гісторыі. I've lost a good friend today, and... She's not dead. What? Угу. What did Наша you say? сяброўка не памерла. Emma's not dead. She was hurt, but not killed. Oh, thank God. Are you sure? I'm quite certain. She is on her way to the hospital as we speak. Я везуть у шпіталь But зараз. the others, Charlie, Fiona, they're angry at you.
they blame you for Emma's pain and for not letting them in on the truth. І наші сябри злуються, що They ми should нічого blame йому не me. розповіли. I brought it all to them. The violence, the chaos. I've hurt so many people since this all started. And yet, at the time, it all seemed justified. It was. The fate of the many depend on the sacrifice of the few. Your sacrifice most of all. You've made so many, and you'll have to make many more before this is all over. Will it ever be over? Eventually. The pain won't go away, though. You'll keep that with you forever. I don't know if I can go on. It's so hard. Listen to me, April. You must go on. You must be brave. They all depend on you. And you can do it. You can get through this. Just remember what's important and what's not. Remember who your friends are and trust them. Let them help you. I already did that, and look where it got them. So, somebody gets hurt. Як звичайно, гэта буде довга розмова, яны тут гэта любяць, я не магу гэта спыніць. I want you to go Я to розповіду коротенько, Arcuria. потім увесь діалог. See for yourself how those who are not willing to surrender are holding up. You can learn from their courage. I can't go there. I can't shift. People tell me I have this talent, but it's not true. If I can't use it, what good is it? But you have used it twice already. April, child, you must learn to believe in yourself and your abilities. Use what you know, what you do best, to focus your magic. What I do best? You mean painting? If that's what you do best, then yes, use that as a focal point. After a while, you won't even need that. But it's a beginning. What about the other things I have to do? What about the Guardian? The Vanguard are holding Adrian, the Guardian, captive. Але тільки не зараз They обмірковують, як вони still don't пушать know мід where будуть. the entrance to the Guardian's realm is located. Shouldn't I free Adrian immediately? Go first to Marcuria. The doorway will bring you there. If you go straight back to Star, the Vanguard will find you. Thanks, Lady Alvane. I'm not Це going to ask you відправляється how на you know 22, everything you дякую, just Рікі. told me, because I'm not sure I want to know. Good luck on your journey ahead, April. I will keep my fingers crossed for you. Maybe I'll see you again. Oh, I'm quite certain of that. Quite certain. Складана з гэтым дыялогам, таму што яна не дала нам нейкіх адказаў. А ё-маё, і нас яшчэ выкінула, я нават не змог захавацца. Частка 10. Перараджэнне. Яна, і калі зусім коротенька, яна такая, проста павер у сябе. Вось такі самы каротенькі пераказ гэтай размовы. Так. О, тут яшчэ разважанне ў яе больш, чым гэтай размовы самой было. Я прапаную потым з бана малатка на што-небудзь яшчэ перанесці. Не, калі набярэцца, то мы забанім малатка. Добра, дамовіліся. Дамовіліся, карацей. Калі на малатка набярэцца, мы забанім малатка. Калі гэта будзе лідарам галасавання, то мы яго забанім. Мы ж не удакладняем, на як доўга мы будзем яго баніць, правільна? Мы же можам яго забаніць і адразу разбаніць, але ўсё па справядлівасці. Так, дык вось. Самае галоўнае па падзеях гэта тое, што Эма жыва. Гэтая старая жанчына ведае штосьці. Яна ні халеры не распавяла, хто яна такая і што яна, чаму яна ўсё ведае. Але ёй вядома да халеры. Вельмі шмат.
Яна знаходзіцца паміж сусветамі, яна ведае, што ў нас усё атрымаецца, і яна проста дала прайсці скрозь сваю ханту, каб выратаваць нас. Яна жадае, каб мы пайшлі ў Аркадыю, каб паназіралі ў Аркады, як людзі змагаюцца з тым, што іх з тымі праблемамі, з якімі маленькія людзі, як яны, па тыпу ідэя хутчэй такая была, што людзі, якіх было ўсё дрэнна, як яны ўсё яшчэ спрабуюць змагацца з сілай, якая мацней за іх. Вось такая ідэя. Вось. І каб гэта, ну, неяк паўплывала на Эйпрыл, і вось яна нас закінула ў Аркадыю назад, у Маркурію до горад. Мы будзем гуляць у малатка? Мы будзем гуляць у бан малатка. Дамовіліся? Пакуль не назбіраем разбаніць малатка. Я буду карыстацца. У мяне трошачкі поінтаў ё. У мяне тут паказвае, што ў мяне іх бясконцая колькасць. Неяк накопім. Так. Яны пастрэлілі яму, яны яе забілі. Ну і зараз яна бянтэжцца. Ахоўнік, тое, што нічога не атрымліваецца, што яна ўсіх людзей да смерці прыводзіць. Леді Алваная прыняла ў сябе ў хаце. Але гэта выглядала як ашыфт. Вельмі падобна. Што яму будзе ў парадку, штосьці дзіўнае было. Яна выглядае быццам падобна, але я не магу нічога не магу зрабіць, проста толькі давяраць ёй. Ну, па тыпу яе... Нягледзячы на тое, што яна бачыць яе ўпершыню, у яе адчуванне, што яна яе ведае даўно, і гэта яе сябар, і што я павінна яе слухаць. Яна шмат ведае. І больш яна адмовілася казаць. Яна прывяла мяне сюды, у Маркурыю, паглядзець, як людзі супрацівяцца вайне. І, магчыма, каб скончыць дыск. У нас сюда дыска не хапае яшчэ 2 кавалкі. Цікава, хто засталіся. Табаес альбо Абнаксус. І Брайан. Добра. Давайте захаваемся. Адразу нас нікуды не закінула. Давайте заглядзім у карчму старую. Закінута. Людзі хутка збеглі з яе. Што ў горадзе? Што там зноў? Зноў дзённік? Маркурыя поўнасцю закінутая. Горад выглядае быццам бы прывід. Так, як жудасна можна некаторыя месцы выглядаць, калі знаёмае месца і там нікога няма. І куды яны ўсе пайшлі так хутка? На горад не напалі, ўсё выглядае так жа сама, як і дагэтуль. Армія тырэнаў павінна быць паблізу. Так. Добра, дзіўна. Куды мог увесь горад знікнуць? Заклён нейкі? Вестхаус? О, вось он тут. Ну там ке, Брайан. I figured you'd still be here, Brian. April Bloody Ryan. Well, what do you know? It's good to see you, girl. Чаму не здзіўлена, што ён застаўся, а? Before the shit hits the fan. Для тых, хто трошки без You're not контекста. leaving, are you, Mr. Westhouse? Зараз я скончить. I guess I'm not. I always was an idiot. You're not an idiot, Mr. Westhouse. Brian, you're just fighting for something you believe in, something you care about. I don't care a whittle about this bloody town. I think you do. I think you care a lot, but you hate to admit it. Yeah, well. I built this house with my own 2 hands, you know. First thing I ever did that I was proud of. Real proud of. I ain't about to leave it to those damn tyrant trolls waltzing in here under the
pretense of defending their borders. It's the Vanguard holding their leash, be sure of that. What are you gonna do when they get here? I got an old gun locked up in the pantry. Enough bullets to take down at least. Він збирається залишатися тут і змагатися, у його є стрільба і буде він відбиватися від їх. I'm going down fighting, that's for sure. You'll be fine, I'm sure of that. Just leave the bottle be until the victory party, okay? Don't worry about that, girl. That's my last batch of real whiskey. All I got left now is bloody Markurian wine. And believe me, you don't want to get drunk on that. I believe you. Just take care of yourself, Brian. Take real good care. Трохи для контексту. На город збирається напасти армія Вангарда. Яны використовують фракцію Тайренів, які повинні прийти у город, і армія вже тут повинна бути. I promise to visit you, of course. Нават у гэтым горадзе Вангард мае углаў даволі вялікі. І горад збіраюцца атакаваць. Армія ўжо павінна была выдвинуцца дзесьці пару дзён таму, і дзесьці яна паблізу ўжо. Цікава, што з горада людзі проста ўзялі ды пазбягалі. No, I can't hold down strong liquor. Цікава, што ў мяне ёсць узаемадзеянне з гэтай бутэлькай. Наліць нікуды не магу. Ну, добра. Тут нікога ўвогуле няма. Цішыня. Хутчэй за ўсё яшчэ... Ну так. It's a cups game. Зусім нікога няма. Галоўна так збегалі, што літаральна пакінулі ўсё як было. Проста вось на месцы. Давайте ў храм пойдзем. The doors are locked and bolted. I guess the Sentinel have decided to skip town with the rest of the population. Ага, нават гэтае месца закінута. Вось гэта нечакана. На што яны разлічваюць? Ну, я вось не ведаю. Не, па тыпу, пакінуць горад не самая дрэнная ідэя, але ж няўжо армія тайрэнаў, яны не тыраны, яны тайрэны, настолькі вялікая. Дзе наш сябар, які бачыць мінулае і будучыню адначасова. Можа, тут ёсць. Enter, honored guest, and I would have been with you presently. Ён застаўся. Вітаю. Ты не павінен збегчы, а? Хлопча. I'm glad to see you're okay, Abnaxis. Should I not have been okay, April Ryan? I wasn't sure. Everybody else has left town. Yes, most everyone did. A war is coming. Shouldn't you be leaving too, then? I am, after I see you again. You shouldn't be putting yourself in danger for my sake, Abnaxis. Then, for the sake of the balance, you will find 3 stones, yes? I did, yeah. Just missing one now. Here, this was the stone of the Venar entrusted Ага, to у яго me. быў камень увесь гэты I was час. to take this to Marcuria, and there hold embassy until the Kanangla will come to take it from me. Добра, то бок ён чакаў моманту ўдалага, і зараз ён гатовы перадаць нам новы камень. To have been carrying this on your journey will Вітаю, be too Цмок, зараз risky, скажу. April Ryan. You have it now. 4 stones to make one. Now my task is done, and the veil is upon me. There is only the present and the past now. Only those two. Гэты персонаж можа бачыць адначасова будучыню, мінулае і бягучае у адзін момант. Да яго канцэпцыя часу не вельмі зразумелая. І зараз у іх народа ёсць праблема. У будучыню набліжаецца такі вялікі цень.
April Ryan. які закрывае ім магчымасць бачыць будучыню. І вось да гэтага моманта ён бачыў, вось літаральна да гэтага моманта, як ён мне зараз аддаў камень, ён бачыў сваю будучыню. І далей ён не ведае, што для яго засталося толькі бягучае і мінулае. Вось яму складаненька з гэтым зараз. Сантаранец так вельмі падобны, толькі з вельмі доўгімі пальцамі. І павольненькі. Падобны на бульбачку. Ага, ён такі. Як і сантаранцы. З доктара Хто. Хагрид. Не, гэта не Хагрид. Хагрид быў бы меней карысны тут. Ну, калі падумаць, то... Так, вельмі філасофскі такі будзе гэты самы. Адначасова бачыць у будучыні ён дранік, зараз ён бульбачка, а ў мінулым ён проста корань. У нас ёсць 3 камяні. А дзе 4-ты павінны быць тады? Проста тут у бібліятэцы, у анклаве, ёсць месца, куды раскласці камяні. 4 камяні. У нас ёсць толькі 3. Я магу пакласці? Магу. Яна ў папярэдні раз сказала, што лепей я потым гэта зраблю. Але ж гэта толькі 3. Значыць, дзесьці ў горадзе павінен быць яшчэ апошні зараз. Бачыць будучыню, мінулае і бягучае, то бок ён бачыць, якая гульня пераможа на гэту пятніцу. Так, і ён ужо яе паглядзеў. Тры камяні, і атрымліваецца, ну, я не ведаю. А, не, камень банда, у нас усе 4 ёсць. Я нешта забыўся ўжо, што мы ад банды атрымалі. Вось на 4 камяня. Нешта пайшло не так. Ну, вядома. Нешта перашкаджае адчыніць гэтую самую рот дракону. Давай-ка. Не? Это не спрацуе. Это таксама. Аб'яднанне магіі не. То можа яшчэ быць карысным. Можа наш сябар прыляціць? Прыкласці малпу. О, вы глядзіце. Ляціць. Дапамажы-ка мне адчыні там уверсе. Don't tell me. You need help with something you can't get to. Ти маєш рацію. Nice to see you Кромкач. too. Why so cynical? Because it seems like the only times you call me is when you need me to do something. It's never to say, "Hello, Crow. What have you been up to?" Or, "Hey, just wanted to let you know how much I love you." Sorry. There's just so much on my mind I forget to treat my friends right. Friend? I'm your friend. Whatever you need me to do, babe, I'm there. Який ошмарений персонаж. Кай ласка... Можеш допомогти мені з гэтым? Просто провер хотя бы. Easy. У сэнсе. Навошта анімацыя, як он да сонейка ляціць? Yeah, I see what's wrong here. When was the last time they cleaned this thing? There's there's pigeon crap all over it. Some of it's so old it's almost petrified. Great. Peck it off. Peck it?
No. That's disgusting. Nobody told me I was gonna be pecking pigeon crap when I joined up for this adventure. Ні, слухай, давай. Pack it off. Yeah, Там голубиное говно захрасло, и оно литерально настолько старое, что окаменело и уже не дает чинить пасть. I'm on fire! Добре. Спрацювало. Дякую, а туди скидувати навошта? Зараз херак би. А коли б там води не було, воно ж взяло б, улетіло і розбилося б. Технології, блін. Так, давайте заховаємося. Ідемо вниз. Треба забрати гэты дисочок. Вітаю, Мармоль. Для тих, ну, я бачу, вже у нас людей долучилося, а гэта ўжо, у прынцыпе, 10 блізка до конца гульні. So you're still here? А ти чого не збіг? Чому тут все ще в городі? If you have come to use the library, I'm afraid I must disappoint you. We're all very busy. Зараз головна подія розповіду, і куди ми, і чим ми займаємося, Don't worry, I didn't come by to do розповіду. any reading. Дайте йому тільки договорити. Good. With the Tyrant army approaching, we don't have much time. До города наближаецца армія тайранаў. Гэта нашыя ворагі, але яны, хутчэй, інструмент нашых ворагаў. Нашыя галоўныя ворагі — гэта магутная арганізацыя «Авангард», якая знаходзіцца, у гульне знаходзіцца, ёсць два сусветы. Старк і Аркадія. Гэта наша зямля, якая два варыянты яе. Адзін навуковы, а другі магічны. Мы зараз знаходзімся ў магічным варыянце нашага сусвета, у Аркадыі. І «Авангард» — гэта групіроўка, якая спрабуе аб'яднаць гэтыя сусветы два назад, што вельмі небяспечна. Яны зараз прывялі сюды армію да гэтага горада. У горадзе амаль нікога не засталося. Мы спрабуем зараз апошнія рэчы зрабіць у гэтым горадзе, пакуль не набегла армія. Людзі амаль усе збеглі адсюль. Змажам блінчыкі з металу. Дранікі мы смажам, дранікі з металу. Так, Табаяс ёсць? Дзе-небудзь. Goodness, you do not know? Табаяса I'm sorry I забілі? have to tell you this, but А ё-моё. Tobias, he's dead. Murdered. No, by whom? We don't know, but we suspect Агенти Авангарда, agents. хутчэй за ўсё. In the chaos of the evacuation, the soldiers had their hands full making sure no one was trampled and that looters were promptly apprehended. When we visited the temple after Мы everyone только had что left, посмажали каменный we saw the books драник. and valuable artifacts we wanted to bring here for safekeeping. We found Tobias by the mules he loved so dearly. He'd been stabbed in the heart. And from the looks of it, he didn't resist much at all. He probably even Яго забіў хтосьці, каго ён нават ведаў. Why Tobias? He was the kindest, gentlest man I've ever known. Always helpful, always ready to listen. I'll really miss him. So will all of us. He was a great man and a great vestrum. Калі хто не памятае, Табаяс гэта галоўны ў царкве быў, у храме. Той, хто нас сустрэў у гэтым сусвеце, калі мы сюды ўпершыню скокнули. And the Vanguard, well, they would be happy to see the end of him for good. Там вось гэты наш дранік у вадзе зараз плавае, яго трэба падабраць. Так. Авангард наши галоўныя ворагі, але самая галоўная праблема — гэта выратаваць баланс, то бок баланс паміж двума гэтымі сусветамі. Для таго, каб гэта зрабіць, нам трэба самім трапіць у вежу спецыяльную, якая знаходзіцца па-за межамі абодвух сусветаў. У гэтай вежы можна кантраляваць баланс і выратаваць яго. Але трапіць у яго проста так нельга. Яе можна ў гэту вежу трапіць толькі выкарыстаўшы вельмі складаны ключ, таму што ў вежу, ну, не павінен ніхто трапляць, акрамя ахоўніка гэтага балансу. І ключ гэта запасны варыянт, скажем так. Мы зараз ідзем праз чорны ход, і нам патрэбна зрабіць дыск баланса. Мы ўжо сабралі сам дысочак каменны,
разам, і ў яго патрэбна ўставіць. Зараз пачакайце, у мяне тут на фоне ездзіць там нехта. Вось. У яго трэба ўставіць 3 драгацэнных камяні. З 4 у мяне ёсць толькі 1. Так што дысочак добра, што зрабілі, але ж яшчэ ключ не скончаны. Плюс трэба знайсці ўваход, куды гэты ключ можна прыкласці. Уваход зараз, як мы вызначылі, знаходзіцца нахрен у космосе. Ёсць невялічкая складанасць з гэтым, але ўсё пакрыху. Баланс паміж дэбітам і крэдытам, бухгалтарам і касмічныя міжсусветнай. Літаральна яно і ёсць. Дэбіт і крэдыт магія. Ну, па тыпу не магіі, а хаоса. Па тыпу навука гэта парадак, магія гэта хаос. Трэба паміж утрымліваць баланс, інакш усяму кабзда. Shouldn't you be leaving the city? Leaving? No, I'm staying here with my fellow minstrel. The Enclave is our life and our home, and we're not letting the Vanguard and the Tyrant army drive us away. But we will defend ourselves. With what? Books? We may look harmless, but don't judge a book by its cover. There are many of us who are skilled at magic. I can throw a pretty mean ball of fire myself. Старый, куди ти в бойку лезеш? Swords and bows, and a few of us are well versed with deadly weaponry. Ён збіраецца змагацца. We won't be easily defeated, trust me. Калі ўсяго горада няма, і тут армія дзесьці паблізу. What's the rusty wheel downstairs for? The wheel? Oh, yes, the wheel. That's used for draining the water out of the pool. Ага, мы яшчэ туды не падышлі ўніз, але справа ў тым, што той дысочак мы не забярэм, ён у самай вадзе. Блін, Райан, магла бы ўжо проста ўзяць і падысці туды ў ваду. Нельга так проста. Карацей, трэба будзе спусціць ваду там унізе, каб забраць дысочак. Do you know why the drainage wheel is stuck? Goodness, it is? Oh, why, yes, of course it is. We keep the sluices locked so that the pool is not drained by accident. Could you unlock it for me? Certainly. But why? Because I need to drain the pool. Goodness me, you do? Very well, I will unlock the sluices. Добра. Ён зараз там яны спецыяльна блакуюць, каб... Ну, можа, спецыяльна яны воду гэтую трымаюць, таму што павінен быў цудоўная сістэма. Навошта гэты дысочак павінен... Ён быў павінны астудзіцца. Гэта мае сэнс. То бок, як толькі ён выплавіўся, ён павінен быў упасць кудысьці ў халодную ваду. Там даволі глыбока. Я думаў, там літаральна 2 ступенькі, і Райан проста магла б взяць і падысці. Цудоўна. Дысочак ёсць. It's the complete and assembled stone disc, forged by the fire of a dragon and chilled in the cool waters of the Sentinel Enclave. Ритуал з гэтым скончаны. А я магу нешта з ім класці адразу камень туды, напрыклад? Не, не магу камень. Добра. І стары сышоў. Больш у кадры таксама няма. Атрымліваецца, мы ў аркады скончылі. Нам трэба вяртацца ў Старк. Пачакайце, у аркады яшчэ павінен быць адзін гэты самы драгацэнны камень. Што мы з гэтым зробім? Я так разумею, гэта армія тырэнаў. Oh my god, it's an army heading this way, and they've got the road blocked. Where's a shift так when you разумею. need one? I'm in real trouble here. Табе лепей бы ўжо скокнуць. I did it last time I was scared out of my mind, and I don't feel any safer now. It's not working. I'm just gonna have to hide out in the... Oh! Ой, я трымалася shift разлом адчыніць. Частка 11. Кін. Тут хутчэй гаворка ідзе пра драйкінаў. Again. I'm like the Incredible Hulk, except my powers only work when I'm scared silly. That's the second time I've opened a shift by instinct alone. У нашай галоўнай гераіні ёсць магчымасць адчыняць парталы паміж сусветамі і праходзіць праз іх. Wait, didn't the old lady say I should use what I do best to focus my talents?
Is running away really what I do best? Come to think of it, why did the shift dump me here? I wasn't even thinking about the studio. Так, яе закінула ў студыю. Яна мае магчымасць параскокваць паміж Старкам і Аркадыяй, паміж двумя сусветамі. Аднім раней гэта быў адзін сусвет, але ўжо апошнія нешта 12 000 стагоддзяў ужо гэта розныя літаральна рэчы. Вось, і гэта яе арт-студыя, у якой яна працуе у акадэміі нейкай мастацтвам мясцовай. I'm way past finger painting. Маляваць. Ну што, памалюем? То самы час, мне падаецца. Оп. I'm way past. Літаральна, мне падаецца, нам зараз дадуць магчымасць памаляваць. The old Серьезно? woman, Lady Alvane, was it? She said something about using my craft А. to focus my powers. Яна To learn how to літаральна... open a shift at will. I guess it's worth a try. Яна спрабуе зараз сканцэнтравацца з-за таго, што яна мастачка. І адзінае, што яна добра ўмее гэта малюнкі маляваць, яна спрабуе сканцэнтравацца такім чынам і выкарыстаць гэта для скока, ні халеры сабе. My own, I Я думаю, ні did. халеры не спрацую. Oh, mother, what's wrong with you? Падзея нешта вельмі хутка скочыць, я яшчэ. Это адна з драйкінаў, цмокаў. Іх усяго 4. What's happening to you, mother? I am dying, April. But you can't die. You're the mother, the white dragon. You're eternal. Aren't you? The mother is, April, but I am not. It is time for the new to replace the old, for the seed to grow into a flower, and for the withered and the grey to turn to dust and pass on into the ages. Help me understand, please. Take my blue eye, the crystal. You need it. But I can't. Take it, quickly. Угу. Яна дала свой крышталь. З 4 у нас ёсць 2 зараз. Яна памірае, і я так разумею, што яна перарадзіцца нейкім чынам яшчэ. Яна гаворыць, што ў маці, то бок белы цмок не памірае, але перанараджаецца. Конкретна яна памрэ, а маці не. Ну, то бок, яе белы цмок не памрэ. To witness the new mother. I promise. Be who you are, April. Do not be afraid of that. Who am I? My daughter. У сенсі? Daughter. У сенсі моєї дочка. Якого хера? Мы бачили її один раз. Дагэтуль. Дякую вялікі. Дякую вялікі, што яшчарку, боже, лыжачку выкарыстала. Вось ёсць яйка. Гэта яйка мы выратавалі яшчэ. Be who you are. Sister? Sister. Ты ё-моё. Ні халеры яна пачала. I can do it now. I can shift. It's not easy, but I can do it. April Ryan, почалося. I think I've done all I can do in Arcadia. I have the 2 Arcadian Dragon's Eye jewels, the disc, and the star map. Now I need to find the Guardian, the 2 missing jewels, and somebody who can help me decipher the star map. And I have to look for those things here, in Stark. Угу.
Так, давайте. Я зараз боюся хоч куди-небудь адайсці. Ну, по типу, я просто перейду на сусідній екран і нас одразу закине кудись. Я так розумію, гульня вельми хутенько йде до свого конца. Давайте підсумуємо. У нас є диск, у нас є, який з'являється часткою ключа, у нас є 2 камені з 4, кришталіка драйкінів, або драконів, або дрегонів, або цмоків. І дякуючи гэтаму мы зможам увайсці ў вежу баланса. Да самой вежы баланса, да і ўвахода, нам трэба будзе трапіць нам патрэбны хтосьці, хто нам дапаможа разабрацца з мапай зорак, на якой у нас намалявана, дзе канкрэтна знаходзіцца зараз гэты ўваход. Пытанне ўжо, як туды трапіць. Астатнія камяні павінны знаходзіцца ў старке. Вось тут тыя 2, якіх нам не хапае, яны павінны знаходзіцца ў старке. Наша дзеянне гэта хутчэй за ўсё знайсці картеза і пачынаць штосьці ад гэтага. Мы не жадаем, каб Вангард нас паставіў свайго ахоўніка ў гэтую вежу, ну, у вежу баланса. Але яны таксама могуць нічога не рабіць. Яны зараз схавалі гэтага самага наступнага ахоўніка, яны ўзялі ў палон. І такім чынам, калі ён не заступіць, то баланс пакрыху сам па сабе разваліцца, так што, ў прынцыпе, яны могуць і нікога туды не засылаць. Але яны не жадаюць, каб мы перамаглі, бо любы чалавек, які можа стаць гэтым ахоўнікам у вежы, ён для іх праблема, таму Вангард будзе спрабаваць нас спыніць. Сам знойдзе. Вось. З маці і белым цмокам я ні халеры не зразумеў. Маці ёсць белы цмок, яны называюць яе, белай маці, альбо проста маці. І я не разумею, як яна працуе, і чаму мы з'яўляемся па тыпу дачкой маці гэтай, белага цмока. Я вось гэты момант увогуле не зразумеў. Так, і там улетел так. Гэта сіблінг, гэта наша сястрычка улетела, яшчурка. Так, так. Картез татка? Вось гэта невядома, з картезам увогуле складаненька. Я думаю, што ён цмок. Я амаль 100% упэўнены. Але дзе знаходзіцца апошні цмок, пра яго нават гаворкі яшчэ пакуль не было. Можа, ён нехта відавочны, хто перад намі заўсёды быў. Добра. Давайте захаваемся. Мы зноў у царкве, у якой літаральна былі ў пачатку стрыма. Давайте пачытаем яшчэ дзённік, таму што тут могуць быць думкі Эйпрэл. Але хутенька. Белы цмок мёртвы, яна жыве у сваёй дачцэ. Перанадзелася ў ёй. It was my mother, my real mother. I don't know how to feel anymore. Is it true? Is it because I feel that is? Эйпрэл Райан ведае, адчувае, што гэта праўда. То бок, тое, што сказала белы дракон, Дрейкін, яна ведае, што гэта яна. Яна атрымліваецца... Пачакайце-ка, тады атрымліваецца, што Эйпрэл Райан і ёсць адна з кінаў? Ну, па тыпу драйкінаў. Мне падаецца, гэтага ніколі... Яна заўсёды была... Яна ведала, што яна з'яўляецца сіратою, але мы не ведалі, па-моему, пра гэта. Можа, гэта неяк узгадвалася, і мы не звярнулі ўвагу? Добра. У нас ёсць дыск, 2 вочка драконаў, ёсць зоркавая мапа, і Бёрнс Фліпер павінен быў зрабіць нам фейкавы ID. Блін, з нашай магчымасцю тэлепартавацца, яна ўжо настолькі неяк лёгка гэта зрабіла апошні 2 разы, што я думаю, што яна такая хоп, скок туды і проста ў базу Вангарда тэлепорт. Не вельмі, не настолькі можа кантраляваць. Дарэчы, так, дзе ж апошні цмок? Дарэчы, камень не дам. Ну, цмок, нам патрэбна, нам вельмі патрэбна. У нас не хапае 2. Адзін мы, хутчэй за ўсё, ад картезы атрымаем.
Так, Картэ сказаў, што ён ведае, дзе знайсці іх. То бок для таго, каб знайсці 2 камяні, нам патрэбна спачатку знайсці Картеза. Добра. Ну, план просты. Шукаем Картеза. Это отец? No. Не Not сёння? today. Добра. Добранька. Давайте зазірнем уже ў гэты будынак. Мяне здзіўляе, што тут людзей няма. Занятая вуліца была. Не, няма. Для тых, хто, магчыма, заблытаўся. Мы зараз знаходзімся ў Старке. Гэта літаральны наш сусвет, але падзеі ў гульні адбываюцца. І ў метро нікога няма. Падзеі адбываюцца ў будучыні. Не памятаю, які год, 2200 і нешта такое. Вось. І... Так, нам трэба да фліпера. Ідзем да яго. Фліпер гэта хакер мясцовы. Падзея ў будучыні і розніца паміж амаль сярэднявечнай аркадыяй і Старкам відавочная, і гэта стварала яшчэ большую праблему, таму што людзі ў аркадыі ведаюць пра Старка, яны-то не забыліся. Больш за тое, справа ў чым яшчэ? Тут ёсць тэма сноў, мар увогуле паднімаецца. І людзі мараць у Старке, калі спяць, яны мараць аб аркадыі, то бок бачаць цмокаў, вось гэта ўсё там. Розная карацей, розную магію. А у аркадыі людзі ім наадварот марыцца Старк, то бок яны бачаць нашай тэхналогіі, яны ведаюць пра іх. Вельмі добра, і ў іх гэта гісторыя, яны нічога гэтага не забыліся. Выбачце, мог, нічога не магу зрабіць з гэтым. Так, ідзем у яго сховішча. Мерзнутны фліпер. Давай. Sorry I'm late. Whoa! It's the fake ID girl. Hold on. Безногий хлопец. You got it? Where you been, man? I've been holding on to this for a week now. Yeah, a week. What's the trouble? I paid up front. What's the trouble? What's the fucking trouble? The trouble is, baby, this thing's hot. It sizzles, man. They catch me with the shit on my hands, they give me 20 at least. Like you wouldn't get twice that for any of the stuff you have in here. Yeah, but that's mine, man. Mine. My problem. This here is yours. Shit, take it. I don't want it anymore. What up? That's all. Добра, ён надаў нам ID, які абяцаў, але мы трошкі затрымаліся. Мы планавалі ў яго на наступны дзень забраць. І гэта было па тыпу хутчэй, у сэнсе ты заўтра гэта зробіш, а потым мы знікаем на тыдзень, таму што нас закідвае ў аркадыю. Ну, так быццам ён будзе з перавернутай мышкі. Маеш на ўвазе, што гэты дыск это ёсць мышка, а ён гэты самы шарык? Мяне цікавіць вось гэтая машына, за якой я магу ўсё увесь час я магу з ёй узаемадзейнічаць. А вось белы крышталік. Я не ведаю, што магу зрабіць. Ну, это не павінна спрацаваць. Уявіць сабе, крумкач прылятае ў гэтым сусвеце. На жаль, ён скакаць паміж сусветамі не ўмее. Добра. Атрымліваецца, дамоў нам нельга. Это небяспечна. Метро Circle. Вось сюды нам патрэбна, і нас павінен наш ID падысці да ахоўніка і пусціць нас у месца, у якое простых смертных просто так не пускаюць. Ось да гэтых элеватараў. У сэнсе ліфтоў. Вось ты, хлопча, калі ласка, у мяне ёсць ID.
Не падыдзе? Ага. Просто наяўнасць гэтай карткі ўжо нас прапускае. Добра. Неяк у вас тут сумненько. Это вельмі богатый район города. Я не памятаю, Ньюпорт ён называецца, альбо нешта такое. Гэта да шатлаў. А, тут можна паглядзець яшчэ. Бутик нейкі. Cool and Бессэнсоўна. Тут ні з кім не паразмаўляць. Да труб. Там что-нибудь ее? Пицца. Машина с пиццей. I am sorry, but this Bingo instant pizza maker has been shut down by order of the Newport Department of Biological Warfare. About time, too. If you or anyone in your immediate family has enjoyed a delicious Bingo instant pizza recently, please report to an area hospital as soon as possible. Have a nice day. І хуткая піца, аўтамат па выдачы хуткай піцы. Гэты аўтамат быў зачынены дэпартаментам па біялагічнай зброі Ньюпорта, таму што па ваенных biological warfare, то бок літаральна біялагічнай зброі. Яны яшчэ частка гэтага паведамлення, што калі ласка, калі вы альбо хтосьці з вашых знаёмых еў не так даўно гэтую бінга-піцу, не так хуценька, хутка піцу, то калі ласка, завярніцеся да шпіталя як мага хутчэй. Мясцовы, так, літаральна, гэта дэпартамент па дагляду за біялагічнай зброі піцу зачыніў. Цудоўна. Так, трубы, туды. Я не ведаю, куды мне дакладна патрэбна, я ўвогуле не ведаю, дзе мне шукаць картэза, але тое, мы збіраліся разам з ім пранікнуць у штаб-кватэру Вангарда. Пытанне, дзе ён можа быць. Так. Это что мы, где мы увогуле? Что это такое? Отправление. Краковская с пепперони. Не, я яшчэ ўсё ў парадку з ёй. Так. А яго хіба не захапілі? Не-не-не, мы не ведаем. Мы просто не ведаем. Управленні розныя, шатлаў. Але да штаб-кватэры гэта нас не вядзе, ці не? She's one of those chirpily soulless plastic-faced sales reps specifically bred for one single-minded purpose: to make you sign a colonization contract. Яна займаецца тым, што падпісвае каланізацыйныя кантракты. Гэта будучыня, нагадваю. І тут нармальна яны зараз займаюцца тым, што чалавецтва каланізуе іншыя планеты, але гэта насамрэч значна горш, чым гучыць. Людзей літаральна, за далгі, за нешта яшчэ нейкае там правіннасці, альбо просто за, таму што ты падумаў, што гэта неблагі шанс зарабіць трошкі грошай. Карпорацыі адпраўляюць цябе ў калоніі, і ў калоніях гэта, даволі марудная праца, і ты ўжо, за чалавека цябе там ужо лічыць не будуць. I mean, if they got paper around, they've got to be good people, right? Ну вось. Яна сама не вельмі добра думае аб іх. А навошта нам з ёй размаўляць? Магчымасць ёсць, таму і размаўляю. Good morning, ma'am. How are you today? Fantastic. And you? I am just fine, ma'am. Thanks for asking. Well, isn't that just peachy? I guess. How may I help you today, ma'am? Як адчуванне працаваць на цёмную старану сілы? How does it feel working for the dark side? Pardon me, ma'am? I mean, it's slavery, isn't it?
Certainly not. That's a popular misconception. In fact, our colonists are given the best of care, a job suited to their talents, and a full salary. You tell yourself that if that makes it easier to sleep at night. That's all, thanks. Thank you, ma'am. Please come back and see us again. Наконт запихваць кагосьці ў камеру, гэта у яе было нейкі момант, яна бачыла, што робіцца з не картезам, а ахоўнікам. То бок ёсць ахоўнік. Зараз, сістэму нагадваю. Нагадваю, ёсць ахоўнікі, і замест папярэдняга яго месца павінен быў заняць новы. Але авангард яго перахапіў, і ахоўнікі змяняюцца ў вежы баланса раз у 1000 гадоў. Наступнага схапілі авангард і кантралююць зараз. Яго там пад гэтымі самымі, карцей вось па тыпу МРТ там піхаюць. Карцей, нешта дрэннае з ім робіць, я так дакладна не зразумеў. Картэж жа павінен быць на волі, і з ім павінен быць усё ў парадку. Магчыма. I mean, considering what I've been through in this outfit, I'm surprised I look as presentable as I do. Так, на шаттл нас не пушчаюць. А што нам трэба ісці пашопіцца? So what if this store's way out of my league? After what I've been through, I deserve to splurge a little. На шаттл нас не пушчаюць за нашага адзення, наша вопратка не падыходзіць. Или рэальна мы ў нашай вопратцы былі толькі дзе мы не былі. Вось. Апошнія грошы змарнавалі ў краме бліжэйшай. Давай, шаттл. Поехали. Колоноскопию праз ноздры, вы что? Осторожнее, осторожнее с этим. У самый верх на шатле. І ось гэта павінна быць самае дарагое ўжо месца. Ахоўнік стаіць. Што цікава, гульня старая, і вось на некаторых персанажах тэкстуркі трошкі, вознікаюць. На гэтых ахоўніках яны ламаюцца горш за ўсё. То бок ён насамрэч не шкілета ніякі, ён павінен быць нармальны, просто што тэкстурка ламаецца. Officer? Офіцер, мне трошки порозмовлять. Can you direct me to the MTI building? Certainly. See that huge, massive, towering building over there? That's it. Yes, ma'am. Okay, thanks. Самый здоровенный будинок, это той, куди нам потрібно. Чудовно. Это шлях униз, я так розумію, так? Wow, it's a faux Roman palace. How very Las Vegas. Scary. I believe that circle with a big X through it is supposed to represent the destruction of the balance. These guys don't get around. Мы уже, по типу нам пропустили, не было ніякої касцени, ми вже знаходимося у головній штаб-квартирі. Нагадываю, что тут авангард царквой з'являецца і прапаноўвае ідэю пашырэння сусвета, скажем так. Яны нешта по типу... Яны ж не скажуць, што яны ведаюць пра Аркаду, і там сусвет з магіяй, пайшлі паляваць над смокаў. Не-не-не, не халеры. Яны просто царква. Hi there, Jerry. Gerald, do you have an appointment? Вам назначена. Я наведваю свайго сябра, даглядаю пацукоў. Мне трэба пабачыць твайго боса, Джейкаба Макалена. Блин. Слухайце, справа ў тым, што мяне ж не пусціць, але калі я скажу, што я да боса Джейкаба Макалена і скажу, хто я, можа нас і пусціць. Сачым за пацукамі. I see. Very original. There have never been any rodents on Grendel Avenue, miss. Их не было, тому что мы проверяем. No problem, because rats are my specialty. Very droll. This is a private building, miss, and I suggest Раптоўна гук нешта упаў у гульне.
Так, як працювати ліфт? How do I call the elevator? You do not, miss. I call Ага, ліфт не визвати. Alright, Тільки він thanks. може це зробити. No, you misunderstand. I call it. For people who work in the building, or for those with appointments with the people who work in the building. Слухай, мужик, You are... How я тут shall I телепортуватися put this? вмію. Street vermin. A hooligan. Scum. You were homesick the day they taught diplomacy, weren't you, Jerry? Gerald, please leave the building. Яна його під'їбує. А ўсё, Джерри кліча. Вельмі таксічна. І ён такі, мяне клічуць не Джерри, мяне клічуць Джеральд. І ён кліча нас літаральна пачвара, і ну там пацуком, і ось гэта ўсё прыйшла тут такая ўся. Смешныя дыялогі ў іх. Так, на якім паверсе Джейкаб Макален? What floor is Jacob McAllen on? We do not have a Jacob McAllen working here, miss. Do you have any McAllens at all? I'm not picky. I am not about to divulge any private information to a person such as yourself. Ой, да ладно. Good for Пусти you, меня уже. Jerry. Gerald, it would be so nice if you left Ми їх now, просто будемо miss. використаємо саму високу могутність April Ryan і просто заділб'ємо його. Can I bribe you? I'm sorry. What? Я дам тобі грошей, а ти Pay you to let me пропустиш мене. slip by you unnoticed into the elevator? For goodness sake, miss, absolutely not. I am not your common lowlife. I'm sure even a stand-up guy like you, Jerry, needs some pocket change now and then. Gerald! And no, I do not. Now I would like you to leave. Immediately. Джеррі. Very much, Jerry. Успокойся, все буде в порядку. Gerald! And if you do not leave, miss, I will be forced to call the police. Яго голос, гэта ж голос Крумкача. А, ну так, докладно. Это ён. Так, что мы на яго можем? Малпа. Давайте возьмем малпу. Тыкнем яго. Не? Добра. Что я з элеватором могу зрабіць? З ліфтом. Ліфт? Адчыняйся. Окей. Джерри, слухай. У мяне... Stunning, in a creepy neo-fascist way. Hush. Так. ID-картка не дапаможа. Не дапаможа. Што мы яшчэ можам прыдумаць? Арганічны пластик, які мы з самага пачатку бягаем з сабою. Давайте паспробуем яшчэ раз паразмаўляць. Здзяўбем яго. Можа парыць на флейце? Зараз паспрабуем пасля таго, як яго здзяўбем. Jerry. Gerald. And did I not tell you to leave? Thanks, Jerry. Добра. На флейце, ну, хутчэй за ўсё не спрацуе, але будзем задзёўбваць. Паслухай, як цудоўна мы граем. I guess he's not around. I should try again later. Не ўразілі мы нешта Джерри. Джерри, мой гадзіннік. Давайте мы Джерри дадзім грошай. Няўжо нейкі нечаканы варыянт будзе? Па тыпу, вось гэтыя вельмі важныя прадметы сунуць Джерри патрэбна. I'll save it for when I really need it. Малпа не працуе, дзённік таксама. Пярсцёнак. Джерри. Только не говорите мне, што зараз гэта адзін з тых выпадкаў, што мы павінны пайсці кудысьці. І, ну, па тыпу, вось, дамовіцца, каб нас адправілі на каланізацыйным караблі, і вось толькі потым мы можам з Джерри аб нечым дамовіцца. Ну, вось такое. Мы ж ужо колькі разоў сустракалі такое. Фоточка таксама. It's a picture of Charlie, Emma, and me in Florence Park.
The desk serves two purposes: to scare the hell out of innocent visitors and to instill whomever stands behind it with a... That's Jerry, the ever-helpful receptionist. Джерри, ты не допомагаешь. Монетку? Апошнюю, что на засталося. Слухайте, літарально, мне просто нема предмета, яким може допомогти. Яго просто нема. Зараз нам прийдеться по усіх територіях пробігчися, каб знайти, що робити. Тома? Якого Тома? Перекликаться раштунком на кімсті, калі геймдизайн перегуляў распрацоўшчыкаў. Так, яно тут даволі часта. Тут яшчэ бывае такое, што вы зараз, напрыклад, можа быць рашэнне увогуле не тут. Рашэнне гэтай праблемы будзе ўзяць піцу, напрыклад. Не ведаю. Каб Джерри было дрэнна. Нам трэба пазбавіцца ад Джерри. Усё што заводна зрабіць. I am sorry, but this bingo instant pizza if you or anyone in your immediate family. Так, ён просто так не прадае нам піцу. Я магу нешта... I'll save it for when I really need it. Малпачку прыкладзем, не. Можна здабыць піцу нейкім чынам, невядомым. Альбо можа, нам зараз трэба ісці... Можа, нам трэба пайсці сустрэцца з нашым хакерам гэтым, каб ён нам узламаў гэтую машыну, і мы ўжо з гэтай машынай здабылі там піцу, і потым аддалі піцу Джерри. А, тут прывесці Тома да Джерри, гэта было трошки складана. Давайте до хакера збегаем. Вось просто... Я ўпэўнены, што гэта не тое, але ж гульня час ад часу бывае з нейкімі сваімі уяўленнем таго, што нармальна, а што не для рашэння пазлаў. Но я думаю, што наш адказ будзе рэальна вось гэтая піца. Гэта аўтамат з піцай, які біялагічная катастрофа наша, ён дакладна для Джерри. Бо мы адзінае, у асноўным, чым мы займаемся, гэта мы... Як мы перамагаем ворагаў? Мы альбо заставляем іх упасці туды, куды не патрэбна, скарыстацца не тым, чым патрэбна, альбо скарміць ім то, што не патрэбна. Мы не спрабуем атруціць Джерри. Мы жадаем паказаць яму апошнюю версію біялагічнай зброі, якую даследавалі ў бінга-піцца. Атруціць не ні ў якім разе. Калі зараз ён не падкажа нам нешта наконт піцы, то я адчыняю праходжанне. Што? Сметніца? Якая сметніца? Hey, Flipper! I'll be right Назад? up. Добра. Паглядзім. Толькі ўжо па сліперам паразмаўляем. What up? That's all. А, ну добра, ніякай размовы яго няма. Я чакаў, калі гэта паведамленне выскача. Я нагадваю, што бязглудзіцы новыя па Alone in the Dark выйшлі, і зараз яны ўжо сёння ў агульным доступе, і іх можна паглядзець на YouTube. Таму налятайце, калі ёсць жаданне. Сметніца вось гэта. А, слухай. Яна не жадаю ўзаемадзейнічаць з гэтым кантэйнерам. Што ў мяне ёсць, каб з ім паўзаемадзейнічаць? Мёртвага пацука яму здабыць? Не? Дыск? Крыху ўлева ад кантэйнера. Труба ёсць, і мы тут гэтую самую фарбу не разыгрывалі, як яны траслі, карацей. Шейкер фарбы. Толькі у мяне зараз некай... Ну, я тады колу патрас.
ID-картка, не, нічого з гэтага сюди не працуе. Кантэйнер дакладна можа быць карысным. Я толькі не памятаю, я можа ўжо з ім узаемадзейнічаў, ён ужо не патрэбны. Можа мне машына тая патрэбна. Uh-oh. У сэнсе. Uh-oh. It bites. Што канкрэтна? Пра што яна гаворыць? It's a 2032 Camaro. It's... Мне падаецца, я бачыў слова смецця. То бок тут дзесьці, так? Гараж. Вось, ты бачыў не гараж, ты бачыў слова, ну, не garbage, а гараж, карацей. Давайце праходжанне. Хутчэй за ўсё камбінацыя прыкладна здабыць пацука, не прынесці Джерри, паказаць, што глядзі, у вас тут пацучкі. Нешта такое. Праходжанне. Мне падаецца, дзесьці павінны быць ужо вельмі блізка да канца. Так, усяго 12 частак, то бок мы, магчыма, сёння пройдзем. Магчыма. Калі застанецца, то зусім не шмат. На жаль, у мяне абмежавана па часе, і праз гадзіну мне трэба будзе скончыць абавязкова. Вось, паглядзім яшчэ. Так, спісак... Частка друка. Ё-моё, яшчэ як далёка. Шукаю. Так, уваход у MIT, гэта метро Circle. Так, уваходзім. Не, гэта ўсё яшчэ. Студия, кафедральный, доки, метро Circle. Показать пицца-бокс рецепционисту. И он отчинит тады двери. Так, а где мы ее здобудем? Ага. Я чамусьці падумаў пра адну рэч і не зрабіў гэтага. Фліпер нам можа дапамагчы. Я ўсё яшчэ праходжанне не падказала мне дакладна, што зрабіць. Там дакладна трэба піцу здабыць. Гэтым разбярэмся яшчэ. Але фліперу можна аддаць мапу зоркавую, каб ён яе расшыфраваў. Каля ўвахода будзе сметніца. Гэта той кантэйнер, каля якога мы былі. Я просто так разумею, што мы павінны былі гэта ў папердніх частках увогуле рабіць. То бок зараз прыйдзецца альбо шукаць у праходжанні, дзе калі яно там рабіла гэта. Альбо там мне падаецца гласарыкі ёсць, якія гавораць, дзе знайсці ўсё. What do you do, rip off a museum or something? Because I'm cool with that. It was a gift. Would you be able to calculate the coordinates of that cross based on the positions of the stars? Shouldn't be a problem, as long as this thing's accurate. I'll just do some chem trace tests, see when it was made, and then figure out the rotation of the constellations and calculate the... Yeah, sure. And what's it gonna cost me? This time? You still got credit from the AG unit you gave me. Works like a fucking charm, I'll tell you, baby. It's hot, I can... Добре, нам просто зробіть гэта. Even with two people on at the same time, oh yeah. I don't want to know that. So, when can I get the results? Can't do the chem tests here, but I'll call a friend of mine, owes me a favor. Come back later. Yeah, later. Мы хіба раней маглі падняцца на ліфце? Я думаю, што дзеянні для таго, каб атрымаць піцу, мы некаторыя павінны былі зрабіць раней. На лифте поехать не могли, только за этой карткой.
Добра. З гэтым разабраліся. Але ж гэта не падказвае. Сон, студыя, кафедральны сабор. Што цікава, са сметніцы. Гэта у метро Сёркл са сметніцы гэтую піцу і падабраць. Усё, знайшоў. Ну, я ведаю, што рабіць. Літаральна, ты маеш рацыю. Там дзесьці сметніца была, з якой можна гэтую піцу падабраць. То бок не з самого аўтамата. Зараз мы яе здабудзем. І аддадзім Джерри. Джерри спадабаецца, я ўпэўнены. Так, метро Сёркл. Сметніца. По-моему, там улева экран праварочваецца, калі падысці бліжэй да гэтых самых, да ліфтоў. Альбо тут будзе зноў нейкае дзіўнае месца, дзе мы можам прайсці. Альбо ўлева, альбо ўправа. Не, нельга. По-моему, улева было. Не? Добра. Мне падалося тады. Так, а праходжанне гаворыць у метро Сёркл. Вось тут, на гэтай лакацыі. Ага, усё ж такі на элеватарах уверх і там дзесьці наверсе. Я не заўважыў. Ох, уж гэта клікі. Дзесьці поінт-клікеры гэтыя. Пайдзі знайдзі што-небудзь. А, вось зараз падказка з'явілася, бачыце? Падбег і выкінуў. Яе не было тут. Толькі зараз піца-бокс гэта з'явіўся. То бок, пакуль мы зорную мапу фліперу не аддалі, гэтая халера тут не з'явіцца. Вось такі дызайн. Гісторыя чмурэнная. Старыя квесты мяне час ад часу забіваюць проста. Так, на шатлы зараз ляцім. У Авангарда реально до холера грошей. Джерри, давно не бачилися. У мене для тебя есть подарунок. There's one piece of moldy pizza left inside this pizza box, and it seems to have chemically merged with the cardboard, so I'd better, keep it closed. Джерри, тримай, тобі сподобається. Got a pizza delivery for Mr. McAllen. Really? There's been no... Wait a second. Weren't you in here before? Я уже забувся на нас увогуле. Been delivering pies to Venice. I ain't been up here before. Nice hood, clean pavements, good air. I could have sworn. Oh, very well. Give me the pizza and I will see to it that it's delivered to Mr. McAllen as soon as possible. No can-do, guy. This has got to be delivered now before it gets cold. You know how Mr. McAllen gets when his mozzarella is cold. I can't very well leave my post, so... All right. Step into the elevator and I will send you to Mr. McAllen's office. But I want you back down here Достава pronto, пиццы. understand?
Ідеально. Што гэта за халера? Іу? What is that? It looks... God, it looks human. I'd guess the Яго Vanguard are growing людзі these creatures у for a колбах purpose. у пакоі. Maybe soldiers? That's one war I'll do my best to prevent. They're humanoid. Ні халери сабе. I can literally feel the price of this outfit. Nice. I don't know what they're growing in these tanks, but whatever it is, it's disgusting and alive. Там яшчэ і маленькае нешта вырошчваюць. Я так разумею, можа I don't know what эмбрыоны they're гэтай? growing in these tanks, but whatever it is, it's disgusting Okay. and alive. That's an amazing view. I can see clear across the city. Дайте мне літаральна пару хвілінак. Я зараз вернуся. Вітаю, я тут. Зараз хутенько. Давайте гук проверу. Так, гук на месте. Де? Вертайся, кай ласка. Дякую. Ау, ненавиджу в этой гульні. Так, стробаскопія. Цудоўна. Мы у пакоі зараз Макаліна. Гэта галоўны, самы галоўны чалавек у нашым... Дзякую вялікі 9500 адправляецца на Tactical Bridge Wizards. Самы галоўны Джейкаб Макалін, гэта глава Вангарда, я так разумею, увогуле ўсяго, але ў асноўным у Старке, у сусвеце, у нашым сусвеце. Што я на стале ёю? Можа піцу пакласці? Не? Піца, ўжо ўсё, мінус піца. Галоўнае. Ліфты там ёсць, ну добра. Самы час пакапацца сярод яго рэчаў. There's nothing here that's my name and my address. Obviously there's... God, they've been tracking me, watching me. Яны ўжо сачаць за некаторы час за Эйприл Райан. Ёсць інфармацыя. А вось, я так разумею, я іх не вельмі разлічаю, а гэта альбо гэта і ёсць самае галоўнае. А, ну гэта галоўнае сам Макалін. Since before we knew your name, before you even came to Newport. And then you simply walk into my lap like a mouse into a great big trap, looking for the cheese, I'd imagine. The Guardian. Well, he's not here, I'm sorry to say. He's being held elsewhere,
awaiting your directions. You do have them, yes? The directions to the Guardian's realm. Так, яго можна нахрен пасылаць, таму што у нас ёсць тое, што патрэбна яму, ну, у прынцыпе, у яго ёсць тое, што патрэбна нам. Мы спрабавалі знайсці ахоўніка так-то, увогуле. Але выглядае так, што адзіны, хто каму прыйдзецца становіцца ахоўнікам будучым на 1000 гадоў бліжэйшых, гэта мы. Іншага варыянта нешта пакуль што не прадбачыцца. Вода отпевал. Так. Можна сказаць, я ведаю, дзе ўваход, але я табе нічога не скажу. Адпусці мяне, і я табе ўсё распавяду. Выбач, але у мяне так і не атрымалася знайсці ўваход у гэты самы, у вежу. Так, давайте скажем, што мы нічога не ведаем. Але ж гэта... Я веду, дзе ўваход. Тэхнічна ўвахода мы не ведаем. Тэхнічна, таму што зараз наш сябар, гэты хакер, узлам якраз таки спрабуе зразумець, дзе канкрэтна гэты ўваход ёсць. Выбач, але мы так і не знайшлі ўваход. Pity, really. And I thought you'd done so well on your journey across Arcadia. At least you have the disc and the 2 jewels I'm missing in your possession. So good of you to bring them here. I thought I might have to go pick them up myself. I have friends. Oh, you do? You do? The very best friends, too. Don't make me laugh, girl. Did you really expect your good buddy Cortez to tell you the truth? Or to come to your rescue like a knight in shining armor? He's been using you. Tobias, Cortez, the bloody kin, all your friends. They've been using... Слухай, мужик, ти так говориш як злодій. Ти гэта не дапамагае, ты так просто не пераканаеш. Ну добра, ён не спрабуе сказаць, што ён добренькі, ён проста спрабуе сказаць, што нашыя сябры, дракіны і вось гэта ўсё, яны такія ж, як і ён сам. Добра, як яны карыстаюцца мною? Няхай распавядзе. Можа трошкі нешта новае скажа. They say one thing, I say another. It's all subjective, isn't it? Does the fact that I want to reunite the worlds and allow mankind its true destiny sound like an evil deed? Чел, драйкіны прилетели літаральна гаворачы, што на свой сусвет так загубілі, як мы збіраліся. What about the damned Sentinel? They've kept the truth from most people for millennia. They've buried the past and indoctrinated Arcadians into their own outdated faith. No. You have been kept from the truth just as much as everyone, Shifter. You are just a piece in a grand game of chess. You're not even a big piece. You're a pawn. Now, give me the disc and the jewels, the dragon eyes, and then we can wrap this game up. I'm quite certain you know more than you let on about the Guardian's realm as well. I'll have that information too, very soon. Не-не-не, мужик. Ничего я тебе не дам. I have an army of devoted soldiers in this building, Shifter. I run this city. What are you going to do? Round up a mob of your friends? Forget about shifting as well.
There are magical barriers against that in this building. All right, I give up. Here's the disc and the jewels. Добре, запужав достатково. Оп. І куди ти... Ейприл. Куди ти собралася збігати? You see, I wasn't lying to you, unlike some of your accomplices. You don't have a choice. You must give me what you have. Блін. Fine. Who the hell cares anyway? I'm exhausted and I give up. Cortez has abandoned me. I've hurt my two best friends in the world and maybe you're right. Maybe you're no different from the Sentinel. Maybe they're as bad as you and maybe you deserve each other. It doesn't matter, you've won. What are you gonna do now? Let me... Знову ж, гайде довгий діалог, і This я... is where the heroine coaxes a confession from the villain before the final act of the play. Я вам хутенько розповіду, об чому говорка. Була. Very well. I'm all for a satisfying denouement. What now? I have the Guardian, I have the disc, and the jewels, the key to the tower. And soon, if you play along like a nice little girl, I'll know where the gateway is. So you don't need me anymore? Apparently not. I thought I might, so I decided not to kill you. But now that I have the Guardian himself, your role in this game is... up. After you tell me what I need to know, of course. Then what will happen to me? Nothing. I'll let you go. You can do me no harm, and I'm not a cruel man. Not unusually so, at any rate. Так. Ну, ён літаральна гучить так, быццам бы збіраецца нас забіць. Це здарилося з Кортезом. What happened to Cortez? Блін, треба було спинитися і розповісти вам, об чому говорка так. Вибачте. Gordon take care of him. He was just interfering too much for his own sake. There are rules, and he broke them. He brought you into... He broke the rules. Які такі правила? Ён дакладна не адказаў на маё пытанне, што з Кортезам. Калі агулам, то агульна ён сказаў пра тое, што, ну, па тыпу, аддавай мне камяні, табе аддавай свой дыск, гэта, аддавай свае 2 камяні, цябе гэтыя драйкіны кідаюць, літаральна як і я, і шансаў у цябе ніякіх няма. У мяне вось армія, там, увесь горад я ўсім валодаю, ні халеры няма сэнсу змагацца. І калі ты мне яшчэ распавядзеш пра тое, дзе знаходзіцца ўваход у вежу гэтую баланса, то, ну, я падумаю, што з табой рабіць. Але я там пракідываю, што па тыпу, ну, я вось задумваўся, ну, можа ад цябе і пазбавіцца, а можа і не. Я дакладна не хочу малпу, на жаль, не магу праверыць. Так. Што ты будзеш рабіць, калі ты адчыніш браму у вежу, гэта па тыпу сусвет ахоўніка. І Кортеза ён забіў, я так разумею. Таму што ён парушыў нейкае правіла. And he will rule according to my plan. The worlds will be reunited, and the earth will be one realm, as it was, and as it should be. So, this is all part of your master plan to rule the earth? When you put it like that, I guess... yes. But I'll be a fair and just ruler, my dear. What's the point? You're like, what, 60? In another 60 years you'll be dead, and then what? Leave the kingdom to your firstborn? I'll be around a lot longer than 60 years. A lot longer. У сенсі. You really don't know. Що з тобою не так? You really don't know anything. О, няўжо ён адзін з драйкінаў? Apparently not. How did you get the other 2 jewels? I've had one of them for ages. The other came into my possession only a week ago. As luck would have it, a
Выглядит так, быццам бы, што ён адзін з драконаў. Why didn't you go look for the jewels and the pieces of the disc yourself? I would have. But my power over Arcadia has been disturbingly limited until now. The Tyrant have proved a valuable addition to my disciples, and with their help, I've dispensed with most of my opposition in Arcadia. But still, locating the stones would have required the cooperation of the Sentinel. Now, I may be a charismatic man, but I doubt they would have told me anything. And those wretched magical races, you think they would have cooperated? No. They were waiting for their savior, their prophecy come true. And you seem to fit the bill. Why not take advantage of that? As for the jewels, the white and the blue of the Drykin were not likely to submit to me. And that was a battle even I'd be well advised to avoid. But time is ticking. Так, выглядае, што ён адзін скінуў. Ён дакладна гэтага яшчэ не сказаў, але ж становіцца ўсё больш відавочным. Хутчэй за ўсё нас далей будуць прасоўваць. На пентамент адпраўляецца яшчэ 10 000. Дзякуй вялікі. І вітаю ў чаце. Зноў жа, гэта будзе яшчэ адзін момант, калі нам не дадуць перапынку. У яго ёсць ужо 2 астатніх камяні. З Картезам невядома, што адбываецца. Ён спрабую. This is the end result of the centuries of work and research the Vanguard have done. A breeding ground. А ё-моё, не халеры. Warrior shifters. Яны вырошчваюць ваяроў-шыфтэраў. І тых, хто змогуць скакаць па свайму жаданню паміж сусветамі. Літаральна армію падрыхтоўваюць для ўварвання. О, цудоўна. У мяне ёсць невялічкі перапынак, магу распавесці. Дык вось, Картез невядома дзе. Ён сказаў, што он ад яго пазбавіўся, таму што Картез парушыў нейкае правіла, таму што прывёў нас, і ён не патлумачыў. Нейкае правіла парушана было. Зноў жа, яшчэ адзін чалавек, які не жадае нічога ні халера нам распавядаць. Вось. І ён, я думаю, што ён адзін скінуў, а гэта не 100%. Яго вельмі даўно быў адзін з камянёў. Ён тыдзень таму атрымаў нейкі новы, я так разумею, зноў жа ад Картеза яму пашчасціла атрымаць. І ў нас ёсць астатнія 2 і плюс дыск, які дазволяць увайсці ў вежу. Як ён забіраецца кіраваць і што ён увогуле задумаў? Ён плануе аб'яднаць 2 сусветы і стаць яго, ну, па тыпу, літаральна каралём усіх сусветаў. Вось такая простая яго ідэя, прыкрываючыся там рознымі ідэямі, але агульна проста ўладаюча. Thank goodness you're here, атрымлівае яшчэ 1000. Дзякуй вялікі, Джокамас. Вось. Ён літаральна спрабуе проста гэта ўсё захапіць уладу ва ўсім. Але для гэтага наступны яго крок, ён возьме ахоўніка, які ёсць у іх у вязень ахоўнік. Яны ў яго ўжо 100% прамылі, таму яму нельга трапіць у вежу, ну, гэтаму ахоўніку. Толькі справа ў тым, што яны яго запіхнуць проста так туды таксама не могуць. Яны павінны скарыстацца тым жа самым праходам, што і мы. Проста справа ў тым, хто скарыстаецца ім раней. Іх вязень ахоўнік, які прамыты наогул, і ён якраз такі парушыць баланс да канца. Альбо мы, хто можа ўтрымаць яго. З чаго Эйпрыл не зусім жадала бы, але атрымліваецца, што на 1000 гадоў, магчыма, яна будзе ахоўнікам, правядзе ў гэтай вежы. Так, а зараз ён паказаў на месца, дзе яны вырошчваюць гэтых... Я толькі не зусім разумею, навошта ім шыфтары ахоўнікі, калі у іх будзе магчымасць ужо, яны аб'яднаюць 2 сусветы. Пасля гэтага ім неабходнасці няма. I'm impressed. So you should be. There's technology here that could... Well, it has changed the world in ways you could never understand. Now, give me the disc and the jewels. And don't try anything this time. I might have to hurt you myself.
Мы отдали ему диск и 2 кришталя. I will ask this one last time, because I am a patient man. Where is the gateway to the Guardian's realm? Він питає у нас, де уваход буде. Я спитаю ще раз, тому що я терпливий мужчина, ну, або чоловік, терпливий мужчина. І я скажу тобі ще опошній раз, тому що я терпливая женщина, ось такий от каз у нас є. Можна сказати, що я казала тобі, я не ведаю. Яно у Ридинге. Слухайте, давайте, можна накерувати його у Великобританію. Давай. It's in Reading, England. I'm sorry, what? Right by the train station, there's a quaint little coffee shop. In the ladies' room of that coffee shop, you'll find the gateway you're looking for. I see. Блин, не купився на это, на жаль. What an unfortunate way to end this seance, I have to say. Very well. I'm leaving now, and when I come back, I'm certain you'll be a lot more cooperative. Дайте ко мне момент, мне треба. І нас тут покинув, давайте пауза. Добре. Мы адмовилися йому відказувати, і він трошки нас тут просто покинув. Зараз я повідомлення відправлю. Бо я жадаю поспробувати пройти зараз гульню, і мені сподобається додаткових, може, хвилинок 15. Хоча за все ми не поспіємо. Ось. Так, добре. Crusading Kings яшчэ будзе, просто там обновление выйшло, хвалююся, каб яно сейф крывічай не зламала. Я не ўпэўнены яшчэ. Я думаў яго адкласці, гэта самы Crusader Kings на потым. Так што не, у бліжэйшы час не планаваў зусім. Трэба было ж сказаць, што яно ў Мельбурне. Ну, мне спадабаўся варыянт, што можна сказаць, просто назваць нейкае месца з галавы прыдумаць, і ён бы, можа, купіўся на гэта. Можна было бы сказаць, што яно знаходзіцца дзесьці пад зямлёю, дзесьці там, не ведаю, пад вадою, пад зямлёю, там трэба пракапаць будзе яшчэ 1000 кіламетраў, і прыкладна там складаненька будзе, карацей. Так, яны вырываюцца. Hoverpad exit closed. Hoverpad exit. Так, отчепись от меня. Выход на пляцовку. На выход. Такі собі веяри у їх. Але гэта недолго, я так разумею, правильно? Ух ты ж, які прыгажун. Я не упэўнены, што я тут магу зрабіць. Пачварка, адчапіся. Адчапіся ад мяне. О. Опс. Неудаленько. Hey, you wanna try discussing things over a hot cup of mocha instead of all this killing April business?
Зачем не ждать размовлять? Well, help! Ty poglądaj, Cortez. Musiał jeszcze żywy. You've been keeping some rough company, señorita. Better be more careful in the future, no? Where have you been? What? Were you worried? Yes, no, I mean, I was scared you were, you know, dead. Może on skłusił tego? Ave Maria Purísima. What am I going to do now without you telling me to get lost? Don't joke about this, Cortez. I've been in a lot of situations these past few days where I could have needed your help, but you weren't there. Perdóname. Forgive me, señorita. I've been indisposed. When I finally managed to escape my prison last night, I began I on był więźniem. You left an interesting trail, I must say. What do you mean? For one, the border house, most of Venice for that matter, was under guard. There seemed to be some question as to how you managed to escape the Vanguard agents. Magic. So I thought. You've been picking up a few pointers in Arcadia. I'm turning into quite the Girl Scout. It's amazing how resourceful you can be when you're in a bind. I see. I've noticed. Ён сказаў, што Гордон разабраўся з Картезам у мінулым часе, наколькі памятаю. То бок, па тыпу ўжо ўсё, праблема вырашана. Я так палічыў, што ў Картезу ўжо ўсё, ён скончыўся. Так. Як Вангард цябе схапіў? With a small army. Невялічкай арміяй. Dangerous man. Выкарыстоўваючы Гордона Халлоуэя. Гордон Халлоуэй — гэта той, хто прыйшоў да нас, да хаты, і застраліў нашу сяброўку. Gordon is a creature of pure logic. He was split in two halves when he was a child, one bound to Stark, the other to Arcadia. The victim of terrible Vanguard experiments, I'm afraid. The Chaos Vortex, right? That's him. He's magical and chaotic, half untethered. What some people would call his soul. Gordon would have been Guardian had the Vanguard not destroyed him. I heard the story. Can he still be Guardian? The Vanguard believes so, but if he did become Guardian, he would twist and corrupt the balance to his own benefit. What the consequences would be, I fear to even think. Have you told me everything I should know, Cortez? About? About this. About everything that's happened to me in the past, say, week. I've told you all I can tell you. Yeah, sure. You know, I overheard a conversation between you and your friend, Father Raoul, and then McAllen. Jacob McAllen? He's here? He was. He released that mutant freak on me, so that I'd tell him where the gateway to the Guardian's realm is. Ay, Dios mío. We must get you away from here. He's a very dangerous... Ён вельмі небяспечны, ён гаворыць пра Джейкаба Макалена, вось ён з'яўляецца. Упс. Why, if it isn't a family reunion. Дакладна ён Брейкін. The Vanguard. Was this the extent of your originality? If you had to meddle in the affairs of mortals, would it not have been prudent to show a little subtlety? He seized the dragon and bound him for 1,000 years. Free at last, brother? Tyrus. Kisei. I didn't picture you walking amongst men in a man's body with a man's name. McAllen. The balance must not have dealt you and yours with the best of hands. The balance will cease to be, brother. The scales will topple, and the old walls will fall. The age of dragons is imminent, whether you join us or not. Join you? You symbolize all that I despise. You hate and fear these mortals so much, you bring on chaos to destroy them, but you will only succeed in destroying yourself. Our time will come eventually, but not by your doing.
Are these worlds of mortals so important to you that you forget who you are? I never forgot who I am. That crime is yours alone, brother. What's this? There is still time. You are blood of my blood, kin to my kin. You are immortal dragon, and our destinies weigh the scales of the universe. Where do you get all those cliches, kin to my kin? Doesn't it ever bother you that you sound like a badly written play? Oh, well. I will not miss your sarcasm, brother. It always felt a little strained. Tabas! На Халикс 2 отправляется за 500. Дякую, Рики. У нас 2 Дрейкина только что провалились вниз. Cortez's watch stopped. Oh God, his heart. That's what Brian said Cortez called it. His heart. His heart has stopped. Cortez is dead. I can't believe that. It doesn't make sense because... He's gone. They all died. God damn! I can't. Everybody I love dies. Everybody I love. Так, давайте заховаємося. Тут зараз у Веріка питання, що нам могли робити-то. Без Кортеза ми не халери, що? Що нам робити-то? Цікаво, ці помер гэты Джейкоб. Другі цьому. Каліна поспела полюбить Кортеза. Я сам здзіўлены. Я трошки обтекаю. Зараз я не ўсё успрыняў за вельмі насычана, ну, атрымліваецца, як бы дзесьці у гульне нам даюць по тыпу, ну вось зараз бліжэйшыя 5 гадзін у вас сюжэт будзе адчыняцца толькі па крышачке, па крышачцы, так? А потым мы на вас навалім просто мільёны тонну. На Pentiment отправляецца яшчэ 5000. Дякую, такі мегапайзерскі. І яшчэ 1000 наверх. I can't leave without Ага, диск. А де диск? У сенсі. It's a fancy... Unlock containment chamber? І яшчэ 1000 на контроль. Yes. Отчинить панель. Забираем зараз диск і кришталіки наші. І яшчэ 1000 на Pentiment. Я вже трошки збився. Яшчэ 3000 цалком. 5000, 8000 агулом. Альбо яшчэ больш. Яшчэ. Добра. А дзе наша... Дзе наш дысочак? Мы адчынілі гэта. І яшчэ зараз ужо ад Вулчара адпраўляецца яшчэ 1000 на Pentiment. Пачакайце, колькі я зараз на Pentiment? Я не... я ж не магу паглядзець зараз. Так, я не магу нармальна тапнуцца. It's a fancy safe or... Угу. Ну добра, мы адчынілі гэтую... Я не разумею, а чаму я не магу рухацца зараз? Вось, каменны дыск. Яго я забраў. О, блин, яна закрасла. Так, а я ж захаваўся не так даўно, так? Вось тут. Літаральна.
Добре, давайте вертаемся назад. Яна там закрасла, не ожидала рухаться ніяк. Забираем наш дисочок знову. Головне не закраснуть у этот раз. Unlock containment chamber? I think yes. Есть. Зараз нам цілу армію сустракаць гэтага Джейкаба. Стол яго уже не патрэбны, давайте на выход. Джерри, вітамкі. And what, pray tell, took you so long? Excuse me. I'm talking to you. Stop. Screw you, Jerry. Нахер іди, Джерри. І на Хайлікс яшчэ адправляецца 500, на Пентимент яшчэ 100, і на Пентимент яшчэ дадаткова 500. Дзякуй вялікі на Ревенс, мегападзерскія вулчары. І на Пентимент яшчэ 500, а ё-моё. Так, мы набраліся ўсяго. Мы можем зараз, у меня есть каменный диск, полностью есть. Тады застаецца толькі пайсці да нашага сябра гэтага хакера і у яго атрымаць месцазнаходжанне вежы, увахода в вежу. Падзерскі карыстаецца двума аккаунтамі, прасоўваць адразу на дваіх. Так, вяртаемся ў докі. Даведваемся пра мапу, дзе там можна трапіць ува ўход вежы. Спадзяюся, Джейкаб не перажыў гэтага таксама, і ў нас і, ну, як мінімум, нас ён не будзе пераследаваць. Але мы ўсё яшчэ пад пагрозай, авангард ўсё яшчэ існуе. Як эвалюцыя пакемона. Падзерскі, мегападзерскі. Дзякуй вялікі на Nine Ravens. Спецыяльна павелічаныя па памерах. Як ты запытваў. Так, давай, хлопец. Я ожидаю, у мяне вельмі абмежавана па часе, а я ожидаю... Флиппер? Что с тобою? Флиппер? Серьезно, авангард уже знайшоў флиппера. Забрали мапу и звалили. I'm sorry, I didn't mean to, but they promised me I'd walk again. Who did? Halloway, the Vanguard. I had a deal with them. Then, when you come back, I sent word they wanted the map, information on it. They wanted you. You sold me out to the Vanguard? А, ну сам павінны ў гэтым. Ён нас пракінуў да авангарда, ён здаў нас. They said you can walk again or you can fucking die. Your choice. My choice. I understand. Just take it easy. Don't move too much. I'm gonna call the cops and then... No! No, don't. I'm dying. They would just put me in jail. Listen to me. April. The map. I deciphered it. They took it with them, everything. But I made a copy. О, у яго ёсць копія. То бок яны ведаюць, і мы ведаем, дзе знаходзіцца гэтае Over месца. there on the screen. Давай, показывай, что у тебя там. What am I looking at? I played with the map you gave me, and though there was information missing,
Why don't you just take it easy for a while? Don't say anything. They took it. See the flashing cross? That's the destination on the map. Некая аномалия там у этом месте есть. Nothing about it in any data bank, but У неких базе данных нема такої інформації. Але там є порт недалеко. Transfer terminal to the colonies, luxury hotels, casinos. Добра, мы можем отправиться ў калоніі і да гэтай кропкі, а яна блізка каля дока аднаго. Holloway was bringing something with him up there to the station. I heard them talking about it. Sounded important. The Guardian? It's gotta be the Guardian. These guys are bad, worst. You gotta be careful. Fucking telling you. I'm the only chance we got. I know. Get him. Get up there to Morning Star. Go to the Morning Star. Do what you have to do now. I will. I'm sorry. You okay, Flipper? Воу. Флиппер. Thanks, Flipper. Помер. Так. Уф, что у нас ёсць? Давайте захоўвацца, бо я баюся, можа нейкія багі можам сустрэць. Яшчэ не хапала гэтага. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што мне там з машынай гэта рабіць, яна ж камара там стаіць яго па дарозе. Фліпера яна не паспела полюбіць? Спадзяюся, што не. Фліпер, у прынцыпе, такі сабе чалавек. Як чалавек, такі сабе. Добра. Мы адпраўляемся ў калоніі тады. Ляцім да касмічнага порта ранішняя зорка. І праз яго, ужо ад яго, там вельмі недалёка, літаральна каля яго там, ну так, пазорным памерам. Ключы забыў украсці. А гэта сур'ёзна альбо не? Бо... можа агледзець яго можна было. Давайте агледзім. Гэта жарт. Там сур'ёзна ёсць, ну, па тыпу ўзаемадзеяння. Я ўпэўнены, што гэта важна будзе. Просто неяк усё няма магчымасці, яна, ну, ніяк не рэагуе, мне няма чым адчыніць. Так, у касмічны порт. Ляцім у калоніі, падпісваемся на каланізацыю. Давайте свае паперы несіце усе да мяне. Трэба трапіць у партал раней за авангард, што, блін, малаверагодна сабе ўявіць. Таму што я думаю, як толькі яны атрымалі гэтую мапу, яны проста селі на каней і паляцелі. Жанчынка, калі ласачка, мне один квіточак у калоніі. Я готовы подписаться на ваше рабство. Давайте. Я готовы. Я тут. Welcome back, ma'am. How may I help you? Так, калі ласка, я готовы быць каланісткай. Very good, ma'am. You won't regret this decision, I can assure you of that. I'm sure I will. In fact, I already do. Yes, well, we'll do our best to find the perfect colony for your tenure after you fill out a simple multiple choice form and... Why not just call it slavery? I mean, that's what it is, isn't it? Oh, no, ma'am, certainly not. Our colonists are given the best of care and a full salary to go with their assigned tenure. Whatever, I just need to get on a ship that'll take me through to the Morning Star transfer station.
We do have a ship leaving this evening with colonists bound for Bokamba 8, and that does stop at the Morning Star. But I'd suggest you go through our pamphlets. Ой. Sign me up for... Подписывай уже. What was it? Bokamba 8? That's where I want to go. All right, ma'am. If you would just hand me your Newport ID card and place your right thumb on that black square, we can get you registered. Давайте... Я сподіваюся, ти не свой реальный ID отдала, а фейковый. There. That's it, ma'am. You're registered. Now, if you just take your baggage... No baggage. Nothing, ma'am? Well, you will receive everything you need when you get to the colonies, so no problem. Just head up to gate number 1 and wait in our lounge. And I have to remind you that if you choose not to board your ship this evening, you will have committed a corporate offense, and you will be subject to imprisonment. And a nice day to you, too. Удобно дня. Нас у труму посадить, коли мы сегодня не сядем на корабель. Нас отправляють на некую планету Халера з Йой, без розницы якої. Головне, що ми прилітаємо през потрібну нам станцію. Частка 12. Сусвет Мар. Так, колонисты, шмат колонистов. Давайте заховаемся. Где б такого вы сюда давайте. Храмы. Землю можна побачити сюди. Брами Танга озера побачимо. Сподіваюся. Поглядім, що у їх тут є. Тільки нам у першу чергу. If you got more than one suitcase with you, this is where you have to dump it. The bastards probably raid the contents and sell it to the stores after clearing the hall. Угу. Не больше за один чемодан с собой, махчима, одна только вализка, и остальные вы выкидываете его из тут. It's a station guard keeping the colonists out of restricted areas. In other words, making sure we don't get out of this hall. Давай, до терминала, Кляласка. Hey! You can't pass through there, colonist. Добре. А есть у меня ID? А, мой ID фейковый не тут. I'll save it for when I really need it. Добре. Гляди, що у мене є. Малпочка. Не? Не працюю. Картку нікуди не прокласть. Цікаво, навіщо мені талісман тоді? Так, а тут сирот усяго гэтага. Я не бачу, каб нехто выдзяляўся з гэтых каланістаў, просто шмат каланістаў розных. Everybody looks tired and long. Давайте праходжанне, бо нешта тут няма нічога, з чым узаемадзейнічаць. Это літаральна ўсё, што ёсць. А, можа чемоданы нешта ў іх кінуць? Малпу, напрыклад. Не? Ну, я тады не ведаю. Так. Праходжанне. 12 глава. Так, прости, прозливые двери. Почекайте-ка. Вось там туалет. Да ё-моё, гульня, я ненавижу это. Бачите, там туалеты. Вось их треба натиснуть. По типу, знову же point and click. Усё протыкать потрібно. Займе у яе пэўны час гэта. Бо калі ідзеш да прадмета ўжо взаемадзейнічаць, яна не паскараецца, яна будзе павольненькая. Амаль
Мы амаль туды прыйшлі. Ужо. Вось. Калі яна перапранулася? А, вось я не заўважыў. Ну, хутчэй за ўсё выдалі новыя. Ага. Туалет зачынены. Мужчынскі пайшлі туалет. This is one journey I'd prefer not to embark on. Deep breath. Try not to breathe. Ага. Што гэта за диспенсер такі? For that special moment when manly vigor is required. Fast. Ha! Their secret revealed. Так. А што я магу? А, забраць. Добра, аддавай, што ў тебе там ёсць. Я так і не разумеў, што там. To purchase Instant Heat, the #1 source of manly vigor, please insert a cash or credit. Я так разумею, гэта Виагра? Нешта такое. Добра, набываем. Нам гэта патрэбна. Thank you for purchasing Instant Heat, the #1 source of manly vigor. Please be advised that excessive use of Instant Heat, the #1 source of manly vigor, can cause involuntary spasms and discharge. Добра, набылі сабе. Get my hands dirty? I think not. Усменицца, можа, нешта ёсць? I feel like I'm spending my entire life pushing trash from one place to another. А што гэта? Hey, looky, it's a hole in the wall, cleverly concealed. You gotta hand it to them. They know security. Давай, чини, что там есть. It's screwed tight. Блин, мы обменяли нашу отвертку. У нас есть чем Вось, монеткой? Вось, монеточка дапамагае. Можа, гэта дзірка спецыяльна, ну, калі, скажем так, альтэрнатыва прыбіранню звычайнаму, то бок калі занадта брудна становіцца, яно просто туды ўсё выцякае. Такі спрошчаны варыянт. There's a light at the end of the tunnel. Looks like it leads into a larger ventilation or service duct of sorts. Добра, у тэхнічным туннелі прывяло нас. Нейкі экранчык. Што это такое? Вось, мужчынскі пакой. Это туалет. Ну то бок, как бы не подорожничать. Запомнить шлях можно. Можно выбраться. Тэхнічны выход 1, тэхнічны выход 2. Тут нешта невядомае. Тут чырвоненькім нешта адзначана. Ну, атрымліваецца по калідору, потым прямо по калідору, і потым, ну, аглядаць і вось у ту напрамку. Давайте побегли. These tunnels go on for miles and miles. Я зрозумів, по екранчику треба натискати. It's one of the station guards. Охотник. Ну, лепей не потрібно. Камера. Тільки вона в гэтым сюди на мене не глядить. Так, туди не треба. Добре, каб нас не побачили на камерах, треба розібратися тоді з аховником там. Каб уявити собі говнопотоп, треба мати незвичайний рух думки. Так, це мой рух думки. Так, комната мониторинга, какая ласка. Это вот тут. Ага, ён п'е кавачку. І, у прынцыпе, калі б мы маглі чымсьці закінуць туды яму вягру, павінна дапамагчы.
Так, говно наплыло. Так. І пашчасціла гэтаму вартаўніку, яму вентыляцыя ўсё паветра на ценькі з прыбіральнай прыносіць. Цудоўна, я думаю, таму ён у масцы гэтай. Вось яны. Instant heat. I think that's like the #1 source of manly vigor, or... Добра, я магу кінуць проста іх яму у... глядзіце, While there's працуе. somebody in the room, I can't. Добра, ён павінен адысці. While there's somebody in the room, I can't. It's one of the station guards. Блін, а як яго тады адцягнуць там? Што я павінен зрабіць? Давайте. У мяне вельмі абмежавана па часе, таму давайте я буду больш актыўна карыстацца праходжаннем. Так. Ага, гляджу зараз туды. Это мы ўжо сюды вось тэхнічным тоннелем мы залезлі. У гэтым калідоры дзесьці ёсць дрот. Які дрот? Ад камеры адключыць вось гэта. It's a surveillance camera. It's connected to the station feed via an optical cable. Аптечны кабель ёсць. Можеш яго ось выткнуць? Ось. Не, мы просто яго вырвалі. Ён пойдзе зараз правяраць, і мы яму туды запіхнем віагру мясцовую. What's going on? Who's there? Hey, hold on, stop right there. Нікога няма. Не заважай. Насамрэч, не зусім разумею, навошта... Давайте я паузу поставлю. Насамрэч, не зусім разумею, навошта віагра ў мужчынскай прыбіральні ў зоне чакання. Гэта не зусім тое месца, дзе гэта будзе патрэбна. Прэзерватывы таксама ў туалетах час часу прадаюць. Я такога даўно ўжо не бачыў, але даўно было. Так што, ну, у гэтых самых у нейкіх барах, напрыклад. У зоне чакання, так, нечакана трошки. Нечакана ў зоне чакання. Is one enough? What the hell? I'll use all of them, just in case. It's not as if I'm gonna be needing them myself. Давай, высыпаю ўсё. What the heck are you doing in here? This is a restricted area. Ой, вы бачыце. You're going back to the pen with the other colonists, Missy. О, не. Пачакайце-ка, гэта у мяне не атрымалася альбо атрымалася, я зараз не зразумеў. Мой ход. It's locked. О, блин, яна ж туды будзе ісці зноў. Я магу прабегчыся туды? Добра. Я не ведаю, ці атрымалася у нас, ці мы запаролі. Просто я спецыяльна жадаў паглядзець, ну, што яна будзе гаварыць, але атрымалася так, што, я так разумею, час ішоў. Так, атрымліваецца, што час ішоў. Таму зараз яе размову трэба прапускаць. Хутчэй за ўсё, у нас засталося там ці не? А не, віагры няма. Я тады не разумею. Шкада, але мне падаецца, не паспеем мы прайсці. Я не ведаю, якога памера. Ну, я думаю, што у нас засталося літаральна, можа... Я не магу набыць? Толькі не гаварыце мне, што я зараз зламаў гэта. Давайте зараз пачытаю, што павінна было адбыцца. Так. Бла-бла-бла, набыць. Вылезці, ён выйдзе, залезці зноў. Выкарыстаць. Так, ён вернецца і верне нас у пакой. Зайсці зноў у мужчынскую. Пралезці. Мне патрэбна паглядзець, як ахоўнік пап'е кавы.
лепш не мітусіцца, я думаю, так, трэба прырваць просто. Давайте паглядзім, што ён зробіць, што зараз адбудзецца. Пачакаем яго рэакцыі. І я бы ўжо скончыў, таму што я думаю, што мы там паспеем, ужо прыкладна будзем зараз скончваць, але не выглядае, што не. Давай, у тебе павінна будзе ўсё атрымацца. Я думаю, што мы зробім яшчэ адзін дадатковы стрым, але будзе... Я зараз сваім. Madam Joy's pleasure suites on the promenade had better be open. This constitutes an emergency. Окей. Заняты хлопец будзе сёння. Спадзяюся, анімацыю рэакцыі не рабілі. Выглядае, што так. Я так разумею, у прынцыпе, нам тут пакоі. Я магу нешта натыкаць? Не выглядае. Ага. Можна рознага пачыняць. Ахоўнік ёсць тут, можна перасунуць. Зразумеў, можна ахоўніка проста перасунуць на іншае месца. Тут у іх ёсць камеры для заключоных. Давайте захаваюся. На гэтым я скончу зараз, таму што ўжо трэба бегчы. Хутчэй за ўсё, у нас прыкладна можа 10 гадзіна максімум засталася, вось проста гадзіна. Таму на поўны стрым гэтага не хопіць. Я прапаную заўтра, можа быць, мы пачнем з The Longest Journey, скончым гісторыю, і потым я пераключуся, напрыклад, на Frostpunk 2. Нешта такое, зараз вырашым. Ну, там уже будзем вырашаць літаральна на моманце, типу, колькі гэта часу займе, вось гэта ўсё. А на гэтым я буду скончваць. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Так, Лепус зараз стрыміць Kingdom Come Deliverance, і Nine Ravens малюе. Сёння, давайте, у папярэдні раз было да Nine Ravens, сёння давайте да Лепуса, так, да Лепуса пойдем. Жадаю вам добрага вечара, і пабачымся мы заўтра. Я нагадываю, што заўтра апошні дзень галасавання, і мы будзем вырашаць, што жа мы будзем гуляць у пятніцу. І у мяне ёсць падазрэнне, што я ведаю, во што мы будзем гуляць. Ён зараз, Лепус зараз у лесе, нешта да каня свайго ідзе. Не, пайшоў кудысьці яшчэ. Давайте скокнем да яго, ён нам растлумачыць, што ў яго ўвогуле адбываецца.